Христос воскрес! Сапраўды воскрес! Уміловані в Христі, брати і сестри, храни парафіяні. Прийшов той час, коли ми знов вітаємо один одного гэтымі цудоўнымі словамі, поўнымі радасці і надзеі. Гэтыя словы не толькі прыпамінаюць нам аб гістарычнай падзеі з мёртвых паўстання нашага Пана, але з'яўляецца выразам нашай веры у жывую прысутнасць з мёртвых паўсталага Езуса ў нашым штодзённым жыцці. Ад цябе асабіста, ксяндза Владзіміра, ад нашых сясцёр, сястры Кляры і сястры Агнешкі, хочам ад усяго сэрца павіншаваць вас са светлым святам Пасхі. Жадаем, каб з мёртвых паўсталы Христос напоўніў усіх нас, нашу парафію, нашы сем'і, кожнага з нас паасобку, патрэбнымі дарамі ў імкненні да святасці. Жадаем, каб гэтыя святы былі часам, калі мы сапраўды паверым у перамогу добра над злом, любові над ненавісцю. Жадаем радаснага перажыцця гэтых велікодных святаў і Божага благаслаўлення для кожнага з вас. Христос воскрес!